Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радиослухачи. И сегодня у нас у гостях у нашей программе отец Андрей Жилевич. И вось менавіта сёння разом з нами, побач са мной сядзіць Евгения Найдович. Вось ён разом з нами сёння будзе весці гэтую перадачу, падчас якой паразмаўляем менавіта трошки о пакліканні. Пакліканні звычайных, незвычайных людзей. Похваленый Иисус Христос. Вечный Амин. Дякую вялікі за прадстаўленне, ксёндз Александр, Евгения. Для мяне гонар сёння знаходзіцца з вами у гэтым цудоўным месцы, у гэтай студыі. Я цешуся, што магу паадказваць на некаторыя пытанні. А мы цешымся, што вы згадзіліся прыйсці сёння вось да нас. Бо ведаем, як заладаваная, завалена ваша вось працай, ваше жыццё, ваш час, таму сапраўды знайсці гэты кавалачак часу дзеля таго, каб прыйсці да нас, гэта сапраўды вельмі вялікія намаганні трэба было прыкрасці. Таксама з нагоды гэтай навіны, якой мы даведаліся. Так, бо даведаліся, што акрамя таго, што айцец з'яўляецца вось дырэктарам Карытасу Мінска-Магілёўскага, то яшчэ ён з'яўляецца нядаўна пробашчам парафіі. Ад нядзелі пробашчам парафіі. Ну так сталася. Я не планаваў гэтага. Пробашч немаўля такі. Але правду вам скажу, што я ніколі не быў пробашчам міма таго, што мне ўжо 40 год. Вось так як кімсьці чынам Бог мяне бярог ад гэтага. А вось, ну, не цэлы тыдзень таму назад. А я вось толькі хацела сказаць, што яму яшчэ не мае 40 год. А ён ужо і карытас, і пробашч. Ну, яшчэ многа-многа, ну, але гэта... Да чэрвеня трэба яшчэ там... Я думаю, я ўспрымаю ўвогуле ўсю працу у касцёле для касцёла як службу, таму як бы не лічу гэта якімісьці там гонарамі, толькі гэта звычайная праца, которая, ну, на карысць людзей павінна быць, і як магу, як умею, не гледзячы на свае таксама слабасці, стараюся выконваць. Дзякуем. Отец Андрей, такое першае пытанне, якое мы падрыхтавалі, тут, правда кажучы, спісак пытанняў. Так, у мяне таксама ёсць такі ж дагары нагамі. А, вось, дарэчы, я вам так, з гэтага боку раскажу адразу, калі можна, вось такую сітуацыю. Учора, ці пазаўчора мы з бяздомнымі клеілі свечкі, вігілійныя Карітас. Ну і нейкім чынам так страцілі трошкі увагу там у доме начнога прабывання. Ну і нашы сябры, якія там знаходзяцца, клеілі свечкі, пазней мы прывезлі іх у Карытас, ну для таго, каб ужо распаўсюджваць па парафіях, паглядзелі, і многія свечкі проста наклейкі, которые клеілі дагары нагамі. Ну і прыйшлося і папраўляць. Да, ну, але я думаю, што гэта таксама, ну, нейкая чарговая праца, але яна на радасць. Трэба якісьці трэнінг зрабіць. Трэнінг, да, трэнінгі у адвенце ўвогуле любы трэнінг, любая ахвяра яна лічыцца, мы стараліся гэта такім чынам. І дай Божа, каб гэты трэнінг пазней радасны быў, а не проста. А не як заўжды. А колькі вас там было, хто клеіў гэтыя свечкі? Ой, ну, некалькі валанцёраў было і 2 нашых супрацоўнікаў. Ну, не дагледзелі, ну, так бывае. Таму што мы іх і там і кормім, і адначасова перад тым, як пакарміць, вось папрасілі, каб яны дапамаглі нам. А яны з радасцю згаджаюцца? Канешне, з радасцю. Пакушаць хочаш? Дазвольце. Ну, не аж так. Не, ну, не... Падрабязнасці ўсіх не буду расказваць, ну, але яны у мінулым годзе так трошкі з такім не вельмі задавальненнем хацелі гэта рабіць, ну, але пасля растлумачэння ім яны ўсё-такі, ну, як бы зразумелі, навошта гэта, таму што, ну, як бы людзі складваюць ахвяраванні для таго, каб яны мелі што есці, да, і яны таксама ад сябе, ну, варта, каб зрабілі нейкую ахвяру ў постаці нават тых жа наклеек, той жа нейкай невялікай працы. А якого ўзросту, прабачце, гэта паследняе такое апошняе пытанне з вось гэтай практычнай дзейнасці. Якога ўзросту гэтыя людзі, ось цікава? Па-рознаму, я не пытаўся пра дзень нараджэння. Напэўна, у базе ёсць там усё. Ну, дарослыя, гэта дарослыя людзі, гэта людзі там ад, думаю, што ад 40 да і старэйшыя, ёсць і там 50 і 60 гадоў. Ну, па-рознаму лёс у кожнага склаўся. Вяртаемся менавіта да тэмы нашай праграмы. Да вясёлага вяртаемся. Да вясёлага, да тэмы нашай праграмы. Гэта радасны час чакання. Вось, вяртаемся менавіта да тэмы нашай праграмы, нашай размовы. І хацелі бы паразмаўляць перш за ўсё аб пакліканні, аб дзейнасці Бога ў вашым жыцці. Чаму? Бо гэтае сведчанне дапаможа
мне здаецца, дапаможа таксама шматлікім іншым людзям зазірнуць на сябе і паглядзець, у якім моманце ў іх жыцці дзейнічае Бог і як ён дзейнічае. Таму вось першае пытанне, ці маглі бы распавесці трохі аб уласнай сям'і? Вось. Так, у дзяцінстве, вось. Ну, не гледзячы на тое, што нарадзіўся, гляжу, хлапец. Ну, вось гэтым нараджэннем было таксама не ўсё так проста, таму што мае бацькі пажаніліся ў 1953 годзе. І 53-м? Так, 53-м годзе? Так. І... У меня з матэматыкай не дрэнна. А вы 78-го года? Я першы сын. Мае бацькі не маглі мець дзяцей 16 год. Вось, ну і я магу сказаць пра сябе, што я такое вымаленае дзіця, бо урачы, ну, на той час... То хіба 63-м? Не, 53-й, 63-й, а я... 78, гэта 25 гадоў. З момента... Так. 63. No, не, это самое, не робите. Все згоден. Калькулятор. Да, з матэматыкай мне сёння дрэнна. Мы ўчора нават з братамі размаўлялі, што у мяне ёсць шкарпэткі таксама такія панумараваныя 1, 2, 3, 4 на кожны дзень тыдня. Яны таксама з 53 год. І яны ў мяне не саўпадаюць увогуле. Часам першы на адной назе, а трэці на другой. Таму як бы, да. Бо гэта пранне так робіцца. Гэта пранне. Губляюцца, так. Вось, таму даты таксама губляюцца. Даша ў 63-м. 16 гадоў, 79-м годзе нарадзіўся, і як бы бацькі не мелі дзяцей. Дактары казалі, што гэта немагчыма, невядома, якая прычына была. Ну, мама з татам ездзілі, маліліся ў першую чаргу, ездзілі ў санктуарыі Маці Божай і ў Вільню, вострую браму, і ў Чэнстахову таксама. Ну, і так сталася, што у 79-м годзе я нарадзіўся. Я быў першым сынам, у мяне ёсць брат яшчэ малодшы, адзін. Так, на 3 гады малодшы, Павел яго завуць. Ён мае сям'ю, дзяцей, нармальную, вось, жывуць у Лідзе. Ну, а я зараз працую ў Мінску. Дзяцінства, ну, што казаць пра дзяцінства? Весёлае было, цяжкое было? Ну, я скажу так, што, ну, было ўсяго, ўсяго. Вось, у маёй сям'і так было, што, ну, мама заўсёды была такім увасабленнем такой цеплыні, дабрыні, а тата заўсёды патрабаваў працы. Класычная сям'я, так, каталіцкая сям'я. Нас выхоўвалі ў каталіцкіх традыцый. Не буду скрываць, заставалася часам. Ну, гэта ж давайте не будзем пра гэта. Такія дробныя рэчы. Да, сёння гэта можна па-рознаму успрыняць, да, адвент таму, да. Выхоўвалі, не білі? Выхоўвалі, да. Ну, але я свайму тату удзячны за тое, што мяне выхаваў, ну, так як выхаваў, за тое, што я думаю, што я, дзякуючы ягонаму таксама выхаванню, і, канешне, мамінаму, да, вось гэта як бы такі баланс паміж адным і другім, патрабаваннямі, цеплынёй, любоўю мацярынскай, ён як бы карысна паўплываў на маё развіццё і на маё стаўленне да жыцця зараз таксама. Вось, таму, ну, я быў выхаваны ў каталіцкай традыцыі, не памятаю на сённяшні дзень нядзелі, каб не былі мы ў касцёле ўсе разам. Не памятаю гэта. А ў касцёле гэта где? У касцёле, ну, я ўвогуле, мы раслі ў вёсцы ліпніжскай парафіі, вёска Камянчане, да, ліпніжкі, не ліпніжкі, ну, это такі паланізм, трошки ліпніжкі. А вось ліпніжкі, да, гэта Ююскі раён, Гродзенская вобласць. І, ну, канешне, парафія была, тады у парафіі ўсё было на польскай мове, вось, ну, але гэта мне не перашкаджала, я навучыўся польскай мове вельмі хутка. У гадзе таксама размаўлялі па-польску? Часам рэдка, але памятаю, што мама вучыла і песняў таксама. Ну, вядома, першыя малітвы таксама былі на польскай мове. А ўсё было адразу зразумела, што яны там гавораць у сваіх малітвах? Разумееце, я хіба, калі чалавек узрастае ў гэтым, да, то не заўважае гэтага. Не заўважае. Я проста, як бы, з самых малых гадоў, ну, вось першыя малітвы, дарэчы, я хацеў заўважыць таксама тое, што вось мае бацькі мяне там спецыяльна як бы не вучылі маліцца, яны маліліся. Да, і... Што вельмі рэдка ў нас здараецца такая сітуацыя. І вось тата мой ужо больш як 2 месяцы яго не мае, надышоў да вечнасці.
Але вось такая сцэна, калі ён прыходзіць з працы, я у такім ложку яшчэ з борцікамі такімі высокімі па шыю. Вось, і ён прыходзіў да маёй ложкі, я станавіўся на калені і маліўся. Ну, малітвы, Отче наш, Святая Марыя, веру ў Бога, да. Ну, у такім ложку так вы былі, вам яшчэ годзіку не было? Так? Ну, я не памятаю, колькі мне было, но я вось гэтыя моманты памятаю, як бы яны мне засталіся. Гэта вось вобраз майго таты, ён да гэтага часу як бы стаіць перад вачыма. Ну, гэта такія моманты сапраўды узрушваючыя і важныя для мяне і для майго выхавання. Вось, таму, як бы, ну, так вось было. А юнацтва? Міністрант? Міністрантам таксама быў. Ну, так, некаторыя кажуць, што я хіба памятаю адным з першых міністрантаў, бо гэта постсавецкія яшчэ часы. Не памятаю, колькі, у якім я класе там быў, 5-м, калі пачаў, можа, яшчэ раней. Памятаю, што я ўжо таксама чытаў на польскай мове чытанні і псальмы спяваў, то каб стаць пры амбоне, да, з якой чытаецца, мне не хапала ўзросту, таму пробашч падстаўляў такія сходкі, на которые я заходзіў і там ужо чытаў чытанне. Да. Ну так часта было, калі. А шмат людзей было тады ў касцёле? Шмат, там і зараз шмат. Гэта традыцыйная парафія з гісторыяй касцёла амаль што пастаянна адкрытага, да, там з невялікімі толькі як бы такімі часовымі адрэзкамі, дзе не было святара. Таму гэта традыцыйная парафія, там заўсёды было шмат людзей. Ці нейкія былі такія моманты, асаблівыя моманты ў юнацтве, пра які вы можаце упэўнена цяпер сказаць аб тым, што там дзейнічаў Бог? Так, я хіба што раскажу трошкі пра сваю парафію, таму што, ну, увогуле, напэўна, тут яшчэ пытанне, я бачу, што будзе пра гэта. У маёй парафіі капуцыны працавалі заўсёды. Колькі я памятаю, не заўсёды, але мая гісторыя ад нараджэння звязана з капуцынамі. І таму хіба я стаў таксама капуцынам. Вось, ужо некаторых з іх няма сярод жывых. Вось, ну, але як бы адзін з такіх момантаў, калі я ўжо пачынаў задумвацца пра сваё пакліканне, кім я хачу быць, то былі такія сітуацыі, дзе я разважаў, ці хачу быць капуцынам, ці хачу быць дыяцэзіяльным святаром. Вось, ну, але езджаў на розныя там моладзевыя сустрэчы, на розныя рэкалекцыі, якія капуцыны арганізоўвалі. Ну і памятаю такую сітуацыю, калі, не памятаю, гэта можа быў 9-10 клас, ну, але я ўжо так, вось, гэта ўжо напрыканцы школы, дзе чалавек пачынае думаць, што далей у жыцці рабіць. Я ўвогуле быў такім вельмі сціплым, ціхім хлопцам. Нікуды... Не бойкі, нікуды не лез. Так, ну, заўсёды... З вами здзекаваліся аднакласнікі? Ну, здзекаваліся. Ботанікам называлі? Я не могу себе назваць ботанікам. Ну, але... Таму што я не быў выдатнікам золотой чырвонай медаля, у мяне чырвонага не было. Не, ну не было аж так дрэнна, я быў такім стандартным вучнем, скажем, у которага былі двойкі, тройкі і пяцёркі. Які хацеў у капуцыны, так. А вось, ну і так здарылася, што аднойчы я паехаў на рэкалекцыі такія, і было ўвогуле сустрэча, зараз модна называецца воркшоп, да, на такая вось некалькі там маладых людзей, якіх цікавіла ўвогуле тэматыка паклікання да святарства, да манаскае жыцця. Вось, ну і праводзіцца такі капуцын, гэтую сустрэчу святар. І так сталася, што я прыйшоў неяк апошні, і не было ўжо месца. Гэта сустрэча праводзілася ў закрыстыі аднаго з касцёлаў, не ў маёй парафіі, там у суседняй, у Геранёнах. Вось. І было толькі адно месца у спавядніцы.
канфесіянале, который стаяў у закрысты, но ён не быў такім класічным, гэта было такое месца больш для фундатараў касцёла, раней ставілі ў прэсбітэрыі такія. Но ён быў падобны да спавядніцы і пазней выкарыстоўваўся як спавядніца, калі якаясь бабулька слаба чула, і святар тады запрашаў у закрыстую, каб яна магла свабодна размаўляць і каб гучней з ёй можна было размаўляць. Ну і я сеў у гэтым месцы. І памятаю такую сітуацыю, адна дзяўчына пытаецца: а вось, ойча, скажыце, ну, да гэтага айца, который праводзіў, скажыце, хто можа стаць вось святаром, монахіняй, монахам? І, разумееце, пытанне такое, што адказ гэтага святара, гэтага брата капуцына, мяне проста паставіў з ног на галаву, таму што ён так паглядзеў, паказаў на мяне, кажу, ну, ён вось, напрыклад, ніколі не стане. Я так думала, кажу, ну вось любы чалавек, вось, напрыклад, і ён. А ён сказаў, да, а ён вось ніколі... Я заўважыў тое, што я быў вельмі сціплым, я дзесьці там так вось, да, нікуды не лез наперад. І для мяне гэта было так, як кажуць, абухом па галаве, да. Я не стану? Я не стану. На гэты момант вы ўжо так пра гэта думалі, да? Я ўжо так трошкі думаў пра гэта. Але заўважце, дзяўчына пытае, як стаць святаром. Ну... І зараз таксама. Так, і зараз амаль тое самае. Вось. Ну, і я, як бы, ну, гэта ашаломіла мяне, канешне, да? Але пазней, праз гады, калі я ўжо, ну, канешне, першае пачуцце гэта, ну, гэта абурэнне. Чаму? Чым я горшы ад іншых, так? Але я зараз гэта адчытваю проста тое, што, ну, Бог менавіта такім чынам мне аплявуху такую даў, да, каб проста выштурхнуць мяне з такога майго балотца, такога ўяўлення пра сябе, да, і проста задумацца над сваім жыццём, над сваім, ну, як бы рэалізацыяй свайго жыцця, кім я хачу быць так па-сапраўднаму. Гэта, ну, не жарты, што проста ты можаш там, можа тым, можа сім, да, зараз ты павінен як бы вызначыцца. Вось, ну і так сталася, што я, ну, папрасіўся да капуцынаў. А як такі былі прыгожанькія. Меня вось цікавіць трохі іншая сітуацыя, не прыгажосць капуцынаў, вось, а менавіта рэакцыя бацькоў, бо вядома, што калі дзіцё, на якога яны чакалі так доўга, раптам, ну, ввогуле, ведаеце, я вот так слухаю, мне адразу Самсон узгадваецца, вось, Самуэль па полнай праграме узгадваецца, бо Ціян Хрысціцель таксама. Іх было ўжо два. Туды, кажы. Два ў іх было ўжо тады. Можна было ўжо аднаго не шкадаваць. Ну да, але, ведаеш, 16 гадоў, а пазней той, которого чакалі, прыходзіць, кажа: добра, бацькі, все, я пайшоў да таго, хто мяне кліча, у каго вы прасілі, туды я іду. Інакш кажучы, логіка ёсць. Якая логіка? Атрымалі ад Бога ўзнагароду, аддалі ўзнагароду як ахвяру? Ну, так. Ну, я хочу сказаць, што пасля гадоў ўжо, калі я быў святаром і капуцынам, мама мне сказала такую таямніцу, падзялілася, што калі не было дзяцей доўгі час, да, то як бы у малітве мама абяцала Богу, што калі народзіцца дзіця, то аддасць яго Богу. Ну, гэта, канешне, пазней было нашмат, я пра гэта як бы не ведаў, вось, ну, але, ну, гэта так было. Я пра гэта не ведаў, яна мне пра гэта ніколі не казала. Але ну, пазней мама таксама распавядала, калі яшчэ быў малы, яшчэ зусім там, ну, не ўсё мог гаварыць, да, браў нейкі там некую хустку альбо якісьці там эту фіранку якуюсьці белую, да, абкручваўся, і хлопчыкі некаторыя так рабілі, да, ну і там гуляліся у святараці, у біскупа, так, гэтыя моманты таксама мне былі. Я іх не памятаю, але мама расказвала, што яна калісьці зайшла ў пакой, мяне ўбачыла і так, да. І абрадавалася. Ну, абрадавалася. Гэта ў яе трэба запытацца. Ну, а наконт таго, калі я сказаў бацькам, я памятаю гэты момант. Аж так было страшна, каб сказаць, што памятаць. Я разважаў, як гэта ім сказаць. Ну, але памятаю, што мы прыбіралі сена, вазілі на вёсцы сена, і гэта мы складвалі сена ў гумне з возу, складвалі, ну і вось я тады так ім сказаў. І ніхто не зваліўся. Так, за одну секундачку міма праходзячы, ну так, дарэчы, я ось сабраўся ў капуцына. Ну, і ўсё? Я так сказаў, а тата кажа, што, ну, слухай, гэта тваё жыццё.
як вырашыш, так будзе. Ось так, ён холадна і суха так сказаў, твоё так жыццё сказаў. рабі, што хочаш? Так. Нічога? Не, гэта таксама ласка. Я ведаю некаторых дзяўчат, которые ўцякалі ўночы з дому праз вокны, бацькі некалькі месяцаў не ведалі, дзе яны і што яны, да, таму што не пускалі іх, да. Вось, ну, у мяне гэтага не было, мяне Бог гэтага, ну, нейкім чынам усцярог ад гэтага, мне не трэба так рабіць. Напэўна, яны ўжо мелі такую падазронасць, што вы збіраецеся туды. Гэта ж не адначасова, не аднамаментна ўсё адбылося. Напэўна, бацькі па-свойму адчуваюць. Падрыхтаваліся ўжо. Не, ну бацькі, зразумела, асабліва калі бацькі веруючыя, і асабліва калі бацькі нейкім чынам перажываюць вось веру паводле веры. А вось мяне цікавіць, вядома, бацькі ставіліся так альбо інакш, а вось блізкія ці знаёмыя, асабліва вось тыя... Аднакласнікі, вось. Як яны ставіліся? Аднакласнікі, я ўжо гэтага як бы не аж так памятаю, не вельмі на гэта звяртаў увагу, але таксама хіба што з зразуменнем, таму што, ну, апошнія гады, ну, там, 10-11 клас, я вельмі часта быў у касцёле, вельмі часта ўжо там з капуцынамі сябраваў, дзесьці з імі ездзіў, ну, быў міністрантам, лектарам. Глеба падрыхтавана была. Глеба была падрыхтавана, так, глеба была падрыхтавана. Ну, але хачу сказаць, канечне, гэта, ну, як бы, ну, тое, што я, кім я ёсць, і тое, што сталася ў маім жыцці, гэта сапраўды толькі дзякуючы Божай ласцы, бо я памятаю такія моманты, ну, калі я, напрыклад, паводзіў сябе недастойна, скажам, сярод сваіх аднакласнікаў. Памятаю такія моманты, калі яны мне звярталі ўвагу: Андрэй, ты ж у касцёл ходзіш, як ты сябе паводзіш, да? І як бы памятаю да гэтага моманту, хто гэта быў і хто гэта казаў. Вось, ну і такія моманты як бы мне, ну, нейкім чынам дапамагалі, скажам, асэнсоўваць, ну, Бог таксама прамаўляў праз гэтых людзей, асэнсоўваць сваё стаўленне да жыцця, альбо наколькі маё хрысціянства адпавядае таму, кім я хачу быць і так далей, да чаго імкнуся. Таму, ну, я лічу, што вось гэта такое пакорлівае стаўленне да Бога, да паклікання, гэта, ну, фундамент. Я не хвалюся гэтым, толькі проста як бы так разважаю. Дзякую. А як там было вось першыя хвіліны, першыя часы, першыя дні у ордэне? Бо, вядома, калі чалавек ідзе ў ордэн, то вельмі часта ён уяўляе сабе адно. Прыходзячы, сустракаецца з другім у сувязі з тым, што, ну, ён пачынае ўжо смакаваць гэта, а не толькі назіраць знешне. Так вось, як это былі, ну, не ведаю, навіцыят, пастулят, што там першае было? Маленечкае пытанне, а вось на якім этапе ўжо можна апранаць хабіт, калі гэта ўжо магчыма? Зараз раскажу, у мяне это дастаткова хутка ўсё адбылося. Вось, таму што в сувязі з тым, што я ўжо так апошні клас, 11 клас, калі хадзіў у школу, я ўжо з капуцынамі там быў вельмі так у такім сціслым стасунках такіх, так, яны ведалі мяне вельмі добра ўжо, таму мне скарацілі час пастулату, ён быў хіба 2,5 месяцы альбо 2 месяцы. Вось пастулат гэта такі час, там, калі вось чалавек ідзе у ордэн, яшчэ не носіць хабіту, але прыглядаецца да капуцынаў у кляштары, паслушнічаства, да, і капуцыны прыглядаюцца да яго, да, ці ён можа, ну, ці ён дастойны і так далей. Вось, то гэта як бы гэты час у мяне быў дастаткова кароткі. А тэрытарыяльна дзе было? Далёка ад дома? Так, за мяжой, канешне, у нас тады ўся фармацыя. Ну і зараз, у прынцыпе, зараз толькі у нас першы год у Беларусі, у маладзечні, у нашым кляштары, тады было ўсё поўнасцю ў Польшчы, у Ломжы гэта было. І тое, што вось першае пачуццё, которое я прыехаў пасля тыдня, то, што ксёндз Александр пытаўся, якое вось гэта здарэнне, скажам, уяўлення з рэальнасцю, да, тое, што я уявіў, што, ну, тое, што я уяўляў, і калі прыехаў, бачу, што гэта не былі такія, скажам, умовы там, дзе у маёй парафіі капуцыны да мне ставіліся: вот, Андруша, ты такі харошы, да.
А там Андрей. А там, да. Вось табе ануча. Да, вось табе ануча, вось табе швабра і так далее. У 5 гадзін пад'ём, ну і там на малітву спачатку. А вось, ці можна распавесці трохі пра час? Зараз. І Зашмат пытанняў. І тое, што, да, я яшчэ не адказаў на першае. Я зразумеў тое, што капуцыны і тое, што вось увогуле, ну, капуцыны, што монахі тыя, которые знаходзяцца ў кляштары, незвычайныя людзі. Так каву п'юць. Каву капуцын. Вось так, да. Вось, таму это звычайныя людзі. Канешне, было як бы складана, вось, скажам, пагадзіць вось гэтае ўяўленне, гэты ідэал з рэальнасцю, да? Ну, але дзякуючы Божай ласцы, ну, я як бы не быў якім, там, скажам, згоршаны чымсьці. Ну, это звычайныя людзі, мы разам ідём да святасці, кожны па-свойму, кожны сваёй дарогай. А вось, ну, тое, што ксёндз Александр запытаўся пра ўставанне, да, гэта было, канешне, шокам. Я памятаю, што ўжо, будучы нават студэнтам, на першым годзе хіба, да, гэта 6 гадоў, як бы, ось, трэба было вучыцца ў семінарыі, ў універсітэце. І калі кожны дзень у 5 на раніцы трэба было ўставаць на малітву, пазней святая імша, снеданне, і адразу бягом у семінарыю, трэба было ехаць яшчэ там дзесьці каля паўгадзіны з кляштара. Я проста часам на медытацыі нават усведомляў, Боже, як мне дажыць? Это кожны дзень у 5 гадзін на раніцы. А была медытацыя паводле святога Юзафа? Медытацыя паводле... Ну, у нас хіба так не казалі паводле святога Юзафа. Бо пан Бог да Юзафа ў сне прамаўляў. Так, у сне прамаўляў. Я вось так, да. Так разумею. У нас казалі больш, што хто спіць, той не грэшыць. Таму, канешне, паўгадзіны медытацыі на раніцы, устаўшы ў 5 гадзін, то было складана часам вытрымаць. Ну, але вось гэтае правіла, хто спіць, той не грэшыць, да, ўсё ж такі дапамагала, абнадзёжвала, так скажу. Няма такого, што ты такі павінен медытаваць, але не медытуецца. І ты думаеш, я самы горшы. Я не... А, канешне, ну... Вось гэтыя, напэўна, усе медытуюць ужо як трэба, ўжо там выйшлі там на сувязь з Богам. А я... Не, канешне, розныя думкі былі. Яны... як бы заўсёды чалавека жывога хіба наведваюць, да, якіясьці сумненні. Вось у мяне таксама гэта было. Ну, але тым не менш, яшчэ раз паўтаруся, што тое, што я нейкім чынам прайшоў, таму што увогуле я пайшоў, скажам, да капуцынаў, мне было 17 гадоў. Ну, як бы закончыў школу, 18 год я адзначаў у навіцыяце. Самы малодшы ад маіх аднакурснікаў быў на 3 гады старэйшы за мяне. Самы старэйшы быў на 13 гадоў старэйшы за мяне. Ну, то я так, это, ну, не проста было быць самаму малодшаму. Зараз я ўжо так пачынаю, як хтосьці мяне пытаецца, сколькі табе гадоў, то я ўжо там пачынаю, ну, наверное, 35 хіба, да. Ну, а тут уже пад 40. Ну, а тады было... А плакаць не давадзілася? Жаночае пытанне. Ну, да. Не, ну я так уяўляю сябе, ну, 17 гадоў, ну, гэта нічога. Не, у падушку бывала. Што я нарабіў, мама? У падушку бывала. Забяры мяне з гэтага навіцыяту. Ну, розныя бывалі сітуацыі. Ну, але я лічу, што плакаць гэта не грэх. Не грэх, гэта прыемна. Да. Не скажу, што прыемна для мужчыны, глядзіце, бо зараз ксёндз Александр слязу пусціць. Вось. Ну, але розныя моманты былі, канешне. Канешне, трэба было дзе-то і губу прыгрызці, і слязу пусціць. Ну, гэта людское. І пазней, вось, пасля якога часу вы змаглі першы раз папасці да хаты? Вось. Пасля таго, як пайшлі. Пасля года, пасля навіцята. Ну, з навіцята ўвогуле там і пісьмы абмежаваныя, і званкі таксама. Вось, ну, там гэта быў такі час, сапраўды... Зачыненага жыцця. Да, это ў хабіце ўжо навіцят, гэта калі на пачатку апранаюць хабіт, і ўжо... Ну, калі вот хабіт апрануўся, ўжо прыемна ж было? Так, прыемна. Ну, гэта ўжо як бы чалавек сябе адчуваў, ось, ну, як бы ў кляштары сваім, такім вось, што як бы на цябе глядзяць. Хаця ў капуцынаў, увогуле, у розных... галінах. У розных
капуцынаў у розных правінцыях, да, розныя традыцыі у навіцяце. У нас былі такія капароны, каб мы адрозніваліся ад братоў такія, которые ўжо пасля абетаў першых там ці вечных, да, то у нас былі такія, як то дзецям накладваюць тыя, каб не абляпаліся, слюняўчыкі, да, у нас былі такія слюняўчыкі вось дасюль, да, і яны там і ззаду таксама былі, да, іх проста адзявалі так як хамут праз галаву, такі слюняўчык, да. Не, гэта было вельмі камфортна, таму што чалавек нават, калі свецкі, напрыклад, то абляпаўся, да, і все, зняў рубашку там ці якуюсьці кашулю і кінуў у сцірку, а хабіт цябе адзін быў, ад сілы 2, да, і яго трэба было кожны дзень насіць, а гэтых слюняўчыкаў было трошкі больш. Таму калі абляпаўся там чэрпаючы суп, то можна было таксама памяняць, і там у навіцяце вось мы насілі гэта ў грамадскім транспарце добра павінна было так глядзецца. Хлопцы Чарговае пытанне, якое я хацеў бы задаць, кранаецца перш за ўсё духоўнасці святого Францішка. Ці будучы перад семінарыум, была магчымасць пазнаць іншую духоўнасць, ці аднак менавіта настолькі захапіла вось духоўнасць святого Францішка, што папросту яна стала адразу найважнейшай, і вось менавіта рэалізацыя гэтай духоўнасці, ці яна сапраўды адпавядала? Замуціў. Не, я скажу просто, што да гэтага момента, да сённяшняга дня для мяне капуцыны гэта найлепшы ордэн у свеце. Да сённяшняга? Да сённяшняга дня. Я лічу, што капуцыны найлепшыя ў свеце, да? Таму я да іх пайшоў, таму я да іх уступіў. Не, мяне захапляла вельмі моцна асоба святого Францішка. Яго вось такая прастата, тое, што ён не дбаў пра заўтра, пра послезаўтра, ўсё аддаў, поўнасцю даверыў Богу, да? І проста пайшоў, да, для таго, каб нічога не маючы абвяшчаць свету Хрыста, да? І мяне гэта вельмі моцна у ім так скажем, прывабіла, што я ўжо пра іншае не думаў. Канешне, я перад самым заканчэннем ужо школы, ці калі закончыў, не памятаю, яшчэ такія думкі ў мне былі, таму што у мяне шмат было знаёмых, скажам, студэнтаў з гродзенскай семінарыі, я там, это Гродзенская вобласць, і таксама мае сябры некаторыя уступалі у той самы час у Гродзенскую семінарыю, напрыклад, там ксёндз Віктор Місевіч ёсць такі у Віцебскай вобласці, у Віцебскай дыяцэзіі зараз. І у мяне былі такія думкі, а можа я дрэнна раблю, можа мне трэба... Так людзі таксама гаварылі, што ты ў кляштар ідзеш, там нічого не, машыны не будзеш мець сваёй, там нічога не, да... А цяпер цэлая Карітас. Таксама не маё. Так, але там ціры стаяць. Як прыязджаюць, тады цешымся. Вось, і таму былі там хвіліны такія сумнення. Я памятаю, што размаўляў з адным братам капуцынам, вось амаль што напярэдадні, як ужо вырашыў ехаць у Ломжу, і я кажу, слухай, вось я вагаюся, што можа ўсё-такі мне трэба ў семінарыю. І он мне проста сказаў, кажу, слухай, кожны твой выбар, ён добры, але калі ты будзеш капуцынам, я буду вельмі рады. Мне это хапіла, гэта мне, апошняя вось такая бум, да, лямка такая запала, што, всё, як ён так сказаў, да, што ён будзе вельмі рады, то я буду капуцынам. Всё, мне больш не было ніякіх сумненняў. Вы казалі, што ў школе сярэднячком былі. Ведаю, што ў семінарыю вучыцца, асабліва ў Польшы, складана, цяжка і праблематычна ў сувязі з вялікай колькасцю гэтых прадметаў. Вось навукі сапраўды шмат, і вось менавіта ці там было лягко вучыцца? Ці не? Ці зусім кепска? Не, канешне, было... Там не было матэматыкі. Была метафізіка, логіка, філасофія. А 2+3 было? 2+3 не было, гэта... Там было f от x у логіцы. Не, сапраўды было складана. Мне складана, трэба было шмат намаганняў прыкласці, каб усё ж такі, каб вучыцца ў семінарыі, так. Розныя былі моманты, нават дзесьці, асабліва калі сесія, калі экзамен за экзаменом. І вось колькі пераздачаў найбольш было? Давайте, ксёндз Александр. А я штосьці пра гэта ведае. Не будзем. Не,
Не, ну у нас некоторые по 32 разы падыходзілі. Не, у нас такой магчымасці не было. Не У было? нас З грэцкай два мовы раза. у нас было найбольш. Бо яна заканчивалась у нас пасля першага курсу, вось, а ён залічыў пасля 6-го, уже будучы д'яканам толькі. Нават так. Нават так. У нас, ну, увогуле, я заканчивал, скажем, Люблінскую вось эту метрапалітальную семінарыю, а яна падключана як бы пад Люблінскі каталіцкі універсітэт, да? Ну, там не было таго, што там былі як бы правілы універсітэцкія, да? Калі ты раз не здаў і пазней другі раз не здаў, ну то тебе аўтаматычна адчыслялі. Ну як бы і тады, ну, трэба было рашаць, што далей. Братам быць, да, не святаром, там, ну, гэта як бы так. Ну, але як-то Бог мяне праз гэта ўсё правёў. Бог вёў, сапраўды. Але акрамя таго, што казалі, што не занадта з навукай, казалі таксама, што былі ціхі, спакойны і недзе так заўсёды бачком-бачком. А тут і раз, і супольнасць. І хочаш, не хочаш, сярод людзей трэба неяк будаваць гэтыя адносіны, трэба нейкім чынам таксама часамі паказаць сябе, а часамі сваё я схаваць недзе далёка, вось. І ці лёгка было вось будаваць сябе ў суадносінах з братамі? Клерыкамі, такімі самі, бо там 13 гадоў розніца, папробуй вось 17 гадоў і збудуй. Гэта непростыя моманты былі, канешне, розныя, асабліва калі даходзіла да якогосьці выяснення адносін. На кулакі? Не, ні разу не было. Хаця хацелася часам. А ў іншых было? Не, я не памятаю такіх. Ну, я з дыяканам калісьці на першым курсе падраўся. Не, у нас я не памятаю, праўду кажу, не абманваю, не памятаю такіх момантаў, каб хтосьці там рукапрыкладствам выясняў адносіны. Вось, толькі я памятаю, хтосьці мне, ці я прачытаў недзе, ці нехта мне сказаў, хтосьці з такіх старэйшых, ці спаведнік, магчыма, што як бы супольнасць, ну гэта ўвогуле ў нашай духоўнасці капуцынскай, францішканскай, як бы жыццё супольнае, гэта адзін з харызматаў. Вось, супольнасць не дазваляе табе стаць дзіваком. Яна як бы цябе фармуе. І нават тыя моманты як бы складаныя, калі цяжка ўспрыняць брата з ягоным, скажам, нейкімі не толькі добрымі рысамі, але тымі рысамі, асабліва, которые цябе нарвуюць, калі ён, напрыклад, там нешта там гаворыць альбо нейкім чынам себе паводзіць, не ведаю, простыя рэчы там пры стале там ці не знаю, там чамкае, да, ці яшчэ штосьці, да, разумееце? З'ядае ўсё мяса. Так, ці з'ядае ўсё мяса. Ну, так. З косці. Ну, вось, ну, то гэтыя моманты, яны карысныя. Ну, яны карысныя, яны вучаць пакоры, яны вучаць проста не стаць дзіваком, да, таму што супольнасць яна падтрымоўвае. Супольнасць яна заўсёды табе выкажа, што, ну, нават праз якуюсьці кпіну, нават праз якуюсьці там, скажам, жарт з падколкай, да. І вось што часцей за ўсё было? Так, ну, гэта... У адносінах да айца, што супольнасць там падкалывала? Александр, гэта давайте, гэта не на прамы эфір. Не на прамы эфір. Мы пазней паразмаўляем з табой, да, калі хочаш. Вось. Ну, але гэтыя моманты таксама, ну, як бы, не дазваляюць, скажам, ну, апусціць рукі і, скажам, і закрыцца ў сябе, бо ў супольнасці не можаш у сабе закрыцца, да, і застацца, скажам, такім панцыр свой адзець. Яны заўсёды эта супольнасць дастане, выкалупае адтуль, а гэтым самым таксама паможа жыць, да, паможа развівацца. І цяжэй за ўсё, што было перажываць вось у семінарыі, у супольнасці, у манастыры. Бо ведаем, што, нягледзячы на ўсё, складалі вось гэтыя тры манаскія абеты: чысціня, паслухмянасць і беднасць. І вось што цяжэй за ўсё было? Я хацела зрабіць падводку да гэтага пытання драматычнага, отец Александр. Чаму драматычнае? Ну, яно такое... Яно жыццёвае. Для манаха жыццёвае пытанне. Не, ну... Што было найскладаней? Першае. Ці трэцяе, да? Не, канешне, увогуле, манаскія шлюбы, манаскія абяцанні, гэта свядомы выбар, ну, як бы, свайго шляху жыцця, да. І я калі гэта выбіраў, то я гэта свядома рабіў, як бы аддаючы Богу, скажам, ну, прыгожа гэта гучыць, да, аддаючы Богу сябе, ахвяруючы Богу сябе.
І канешне, жыццё ў жыцці па-рознаму складваецца, пазней чалавек з нечым не згаджаецца, чалавек, недзе пазней прыходзяць нейкія розныя думкі, неўпэўненасць і так далее, і так далее. Гэта ўсё як бы нармальна, і святар, і манах, кожны гэта перажывае, таму як бы, тое, што мне як бы тое, што мне заўсёды, не знаю, імпаніравала ці штось такое, што Бог мне не даваў якіхось такіх цяжкасцяў вялікіх, да? Не ведаю, можа, дзякуючы малітве маіх бацькоў, таму што мои бацькі пастаянна за нас з братам маліліся, мама зараз адна засталася, яна кожны дзень моліцца і пампейскія навенны, і ружанец, і як бы і розныя іншыя малітвы. Все ж такі, таксама я ведаю, што шмат людзей за мяне моліцца, і парафіяне, і тыя людзі, которым праз Карітас, дзякуючы Карітас, магу дапамагчы, абяцаюць малітвы, сёстры законныя, да? Як бы вось, мне здаецца, што дзякуючы малітве гэтых людзей таксама Бог нейкім чынам мяне захоўваў, і захоўвае, вядзе мяне. І як бы спецыяльна сказаць, што якісь цяжкія рэчы, катэгарычна цяжкія, да? Я не магу сказаць, што мне яны ёсць, да? Мне не складана жыць на свеце. Так вось вам яшчэ і парафія. Да, у дадатак. Вось Карітас. Вось хацеў і сказаць. Пан Бог так паслухаў, што не цяжка, і далажыў яшчэ цяжара. Нічога, нармалёва цяжар. Не, я скажу так, не зайздросьце. Чого зайздросціць, у самого сам такое? маеш, да. Я папросту, чаму кажу цяжкі, бо я папросту гэта ўжо дасведчваю на сабе і ведаю. Таму... Не, калі чалавек заняты, то менш глупства ў галаву прыходзіць, Ксёндз Александр. Не, гэта так. Гэта так, да. Няма ані месяца, ні часу. Ані месяца, ні часу. Таму гэта Божае благаслаўленне. Гэта Божае благаслаўленне. Вось. У мяне ёсць супольнасць, у мяне ёсць браты. Да, нас тут у Мінску 4. Грамада. Грамада. Не то, што грамада, 4. 4 капуцына, гэта ўжо чаго? Кляштар. Гэта, да, гэта, папробуйце, пажывіце з імі. Вось. Таму у мяне ёсць праца, ёсць тое, што я люблю, гэта Карітас, гэта парафія, которая зараз мне даручаная, да, гэта людзі, з которымі я сустракаюся, да, для которым я служу, которым як магу дапамагаю. І гэта класна, мне гэта хапае, хапае, я так себе реалізую. Я не магу сядзець. Часам бывае, прыйдзеш, часам выходныя якісь дадатковыя там з'яўляюцца, да, і прыйдзеш да хаты, сядзіш і там ці чытаеш, ці ляжыш, і думаеш, нешта нічого не хапае, нешта трэба зрабіць яшчэ, нешта забыўся, ў календар палез, там што-небудзь знайшоў, каб штосьці гэта, да. Я апынуўся ў палацы ў Буцлаве. Каву ноччу. Гэта таксама, да, гэта таксама і Буцлаў, і вось і Гудагай часам бывае, і яшчэ якісь рэчы, да. Гэта кава таксама нейкім чынам так прыйшла да нас. Добрая справа. Добрая справа. Такая чалавецкая. Чалавецкая, да. Чалавецкая. Класна. Мы ж, капуцыны ўвогуле гэта, ці не ўвогуле капуцыны, францішканцы, гэта тыя людзі, которые Францішак хацеў, каб яны былі побач з людзьмі, разам з людзьмі, да. І проста такія чалавецкія рэчы мы як бы рэалізуем таксама сваё пакліканне быць з людзьмі. Так пры канцы хацеў задаць такое пытанне агульніковае, якое бы, быць можа, памагло таксама нашым радыёслухачам, ці дзяўчатам, ці хлапцам, быць можа, трохі зрабіць уласны рахунак сумлення. І вось гледзячы на ўласны жыццёвы досвед, на ўласнае жыццё, пакліканне, быццё, радость, терпение, клопоты, проблемы. Як можно распознать свое покликание? Что бы вы могли пораить им? Конечно, я уступаў у ордэн ўжо больш чым 20 гадоў таму назад, час хутка бяжыць. І, конечно, раней не было ні інтэрнэту ў мяне, ні смартфона, і пачуць голас Божы было, я думаю, што прасцей. І на сённяшні дзень я хіба што спачуваю трошкі маладым людзям, таму што сярод вось гэтага шуму, гамму, сярод мноства рознай інфармацыі вельмі цяжка захаваць гэты такі сцержань хрысціянскі, каталіцкі і таксама пачуць голас Божы.
Тым не менш, думаю, што Богу гэта не перашкаджае для таго, каб прабіцца праз гэты ўвесь шум да сэрца чалавека. Канешне, патрэбны нейкі крок з нашага боку. І я проста параю, каб кожны малады чалавек, не толькі кожны чалавек увогуле, хаця б раз на нейкі час знаходзіў, не ведаю, 15-20 хвілін, не то, што на малітву. Як малітва, заўсёды, калі мы думаем пра справы Божыя, гэта заўсёды малітва. Але каб проста знаходзіў такі час для сябе, каб пабыў сам з сабой, і тады Бог прамаўляе ў цішыні. І думаю, што гэта вось важныя моманты, бо мы можам працаваць, мы можам бегаць, выконваць розныя справы, там вучыцца, сустракацца, чытаць Facebook, ВКонтакце і ўсе іншыя рэчы. Але варта дзесьці знайсці час, хвілінку, каб затрымацца, пабыць самім сабой, перад сабою, не толькі там віртуальнай нейкай асобай, там, дзе нас не ведаюць і дзе мы нейкім чынам адзяваем, можа, маску тую ці іншую, але проста пабыць для сябе, і тады Бог прамаўляе. Дзякую шчыра. Сапраўды дзякую. Дзякую. Дзякуй вам, мне вельмі прыемна з вами было. Я нават не адчуваў, што гэта мы тут нас здымаюць, і што я ў мікрафон кажу, што нехта нам слухае яшчэ. А я памятаю ту ось... І там за шклом таксама заслухаліся. Гэта было ў Гудагае ці ў Боцмане? Не, у Гудагае, мы з вами там шалелі, да. Да, гэта добрая такая была холодная і мокрая ноч, і палатка Картаса, якая была найлепшая, што здарылася з намі за гэтую... Я рада, што вы... І гарачая кава. Я так рада, што... Нават нават не кава, а людзі, вось гэтай вашыя валанцёры цудоўныя, якія там былі, і вы асабіста, добры был. Мне вельмі прыемна, што ёсць вам што ўспомніць. Я думаю, што гэта будзем паўтараць яшчэ. Дзякуй шчыра. Дарагія нашы радыёслухачы, сёння у нас у гасцях быў айцец Андрэй Жылевіч, які з'яўляецца дырэктарам Карытасу, а ад нядзелі таксама пробашчам парафіі ў Мінску святога Францішка Асіжскага засыжу. І калі у вас ёсць нейкія пытанні, калі ласка, дасылайце да нас, а мы пастараемся пераказаць яму гэтыя пытанні, і, быць можа, калі будуць гэтыя пытанні, яшчэ арганізуем другую частку. У лісце напішам. І дашлем на абаненцкую скрыню. Так, дзякую шчыра. У мікрафона быў айцец Александр Улас, побач са мной таксама Евгенія Найдовіч. І насупраць мяне айцец Андрэй Жылевіч. Похвалёны Езус Христос. Навеки вечнае. Амен. Голас паклікання гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.